Добрый день усім добрым людям. Сегодня у Вене, в Австрии, трапил в центральную краму, где продаются кроссовки Adidas. И вот за 60 евро я набыл себе сюда кроссовки у этой пригожей скарынцы. Зараз її будемо відчиняти. Патюхна, як все пригоже. Ось так, падобны на леопард, яны выглядаюць спераду. З бакоў таксама шмат узораў розных прыгожых. Але не гэта галоўнае, што мне больш за ўсё падабалася, чаму іх выбар. Таму што выбар там бясконцы, там усяго. Але калі я зірну на падэшву, а на падэшве тут напісана «Континенталь», і адразу зразумеў, што гэта маё. Кроссовки для мяне, як і для майго любімага аўто «Континенталь» найлепшая резина. Гэта кроссовки для трэйланінга, зроблены асабіста, але можна карыстацца ім у горадзе, у паўсяднёвым жыцці. Трэйланінг — гэта калі вы бегаеце шмат па розным тропам, сцежкам, нават у горы можаце дзе слазіць. Тут такая адметная падэшва у яе, вось такім закругленнем, але яна адметна не толькі гэтым, а тым, што тут яшчэ ёсць трэцяя падэшва ў сярэдзіне для амартызацыі. Недзе тут ёсць напісаны гэтыя букаўкі, якія па нам гэта пазначаюць. Зараз знайду. Вось спераду тут выбіта. Гэта амартызуючая падэшва Лінгстрайх. Выбачайце за мой ангельскі. Яно нам павінна забяспечыць такую пружыністасць і ўсё астатняе. Ну, зараз пабягу, пагляджу. Тут таксама адбітная сістэма быстрай шнуроўкі, прычым звярніце ўвагу, як тут зроблена яна. Каб плотненька вашу ногу трымаць. Тут такі жорсткі заднік, і там устаўка такая, каб трымаць пятку, яна нікуды не слізгала. Вось, а верх зроблены з штучнага замша і мнагаслойны тэкстыль. Ну, файныя красоўкі. Зараз я іх першы раз адзену, абую і пабягу. Вось такая падэшва прыгожая. Гляжу, як гэта робіцца пасля сваіх іншых красовак. Усярэдзіне адмысловыя бірышкі такія, дзе пазначана, што яны зроблены ў В'етнаме і што яны арыгінальныя. Шырокі, прыемны на возьмасах такі прашыты вось ён язычок. Таксама тут можна вось прасоваць шнуроўку, каб яна плотна па наге сидзела. Для гэтага, для першай прабежкі я адмыслова надзеў. Мне сын падарыў такія шкарпэткі прыгожыя, новенькія. І вось я ў іх буду толькі займацца. Ва ўсім у новым, у першы раз. Выдатна селі на ногі. Адчуваю сабе файна і сапраўды не хочуць яны «Континенталь» слізгатаць па гэтай падлозе. Першая прабежка. Кроссовки прилипалы. Сегодня за день я пробег у их 15 километров и прошел 15 километров. Коли вы ісці по траве, по всяким стежкам таким грунтовым, это просто супер. Ну и так, большасць было по асфальту, зразумела. И ход вельмі мягкий, амортизуе добра. Адзінае, што ў канцы дня альбо ногі распухлі троху, альбо вось гэты пад'ём, ён мне тут, вось, я яго адчуваю. Вось такія справы. Таму, калі будзе магчымасць, набывайце, не пашкадуйце. Усім усяго найлепшага, добрых падарожжаў і вандровак.